снасти, святое грешных долучением. Светлее святостью душа, светлее Божьим народжением, постом, молитвой и терпением, светлее святостью душа. Узлет души обсяг прозрыстости и незвычайное свячение, и до высокой Божьей истности святое грешных долучением. Ты наярчайшая меж зор, святи нам зорко Вифлеема, и покажи нам шлях до неба. Узлет души обсяг прозрыстости и незвычайное свячение, и до высокой Божьей истности святое грешных долучением. Узлет души обсяг прозрыстости и незвычайное свячение, и до высокой Божьей истности святое грешных долучением. Промень зоркий з неба лился в тишине ночных долин. Народился, народился, народился Божий Сын. Народился, народился, народился Божий Сын. Зорко с неба ярко светить, сея зяние на землю, каб дорослые и дети до Христа свой шлях знайшли. Каб дорослые и дети до Христа свой шлях знайшли. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пана з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, удзельнічаем сёння ў святой імшы. Святая імша канцэлябраваная. Адзін са святароў моліцца за памерлага Мар'яна Андрушкевіча 10-ю гадавіну пасля смерці. Другі святар моліцца за памерлага Віктора Міхневіч, таксама за ўсіх памерлых сям'і Жабінскіх, Міхневіч і Ляўкоўскіх. Усіх гэтых памерлых будзем давяраць Божай міласэрнасці, прасіць, каб добры Бог дараваў ім грахі, правіны і дазволіў ім цешыцца хвалою збаўленых у нябесным валадарстве. На пачатку перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі і недасканаласці нашага жыцця, каб мы маглі годна удзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся.
Богу Всемогутному, і вам, брати і сестри, що зграшив я вельми думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, заўсёды Панну Марию, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сестры, помолиться за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амин. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Молимся. Боже, Твой Сын Антинародный пришел на свет у чалавечым теле. Дай просим, каб збаўца, што знешне быў да нас падобны, унутрана перамяняў нас, які з Табой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Чытанне першага паслання святога апостола Яна. Умілаваныя, будзем любіць адно аднаго, бо любоў ад Бога, і кожны, хто любіць, народжаны ад Бога і ведае Бога. Хто не любіць, той не ведае Бога, таму што Бог ёсць любоў. Любоў Бога да нас адкрылася ў тым, што Бог паслаў у свет Сына Свайго адзінароднага, каб мы жылі праз Яго. У тым праявілася любоў, што не мы полюбілі Бога, а Ён сам полюбіў нас і паслаў Сына Свайго, як уміласціўленне за грахі нашыя. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Усі народи світу будуть служить Пану. Усі народи світу будуть служить Пану. Боже, дай суд Твой королю і сину короля Твою справедливость. Няхай судить народ Твой справедливо и пригнечених Твоих поводле права. Усі народи світу будуть служить Пану. Няхай гори принесуть спокой народу и узорки справедливость. Няхай рассудить приниженных народа, виратує сину бідного. Усі народи світу будуть служить Пану. У дні агония закра справедливость и великий спокой, аж покуль не зникне меча. Буде он пановать от мора до мора, и от раки аж до краю земли. Усі народи світу будуть служить Пану. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Панна масть умение обвещать добрую новину убогим,
паслаў мяне абвяшчаць вызваленне палонным. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Марка. Хвала табе, Пане. У той час Езус убачыў мноства людзей і злітаваўся над імі, бо яны былі як авечкі без пастара, і пачаў іх вучыць многаму. І як мінула ўжо шмат часу, вучні яго, падышоўшы да яго, сказалі: месца гэта пустыннае, і гадзіна ўжо позняя. Адпусці іх, каб яны пайшлі у навакольныя паселішчы і вёскі і купілі сабе чаго з'есці. Ён жа сказаў яму адказ: вы дайце ім есць. І сказалі яму: ці мы павінны пайсці за 200 дынараў купіць хлеба і даць ім есці? Ён жа спытаўся ў іх: колькі ў вас хлябоў? Ідзіце, паглядзіце. Яны, даведаўшыся, сказалі: 5 і 2 рыбы. Тады загадаў ім пасадзіць усіх невялікімі групамі на зялёнай траве, і паселі радамі па 100 і па 50. Ён узяў 5 хлябоў і 2 рыбы, узглянуўшы на неба, благаславіў і разламаў хлябы, і даў вучням сваім, каб яны раздалі ім. І 2 рыбы падзяліў на ўсіх, і елі ўсе і насыціліся, і набралі кавалкаў і рэшты ад рыбы 12 поўных кашоў. А тых, хто еў хлябы, было каля 5000 мужчын. Гэта слова Пана. Хвала табе, Христе. Сядзем на хвілінку. Мои дарагія, в сённяшняй літургіі слова, менавіта першае чытанне, зноў з паслання святога апостола Яна, і чарговы раз узгадваецца гэта тэма узаемнай любові. Мы ўжо не раз сказалі, што менавіта аб'яўляючыся як чалавек, Бог аб'яўляе таксама сваю істоту, сваю натуру, якая складаецца з 3 асобаў. З 3 асобаў, з'яднаных між сабою сапраўднай любоўю. І сёння апять гучыць заклік: умілаваныя, будзем любіць адно аднаго, бо любоў ад Бога, і кожны, хто любіць, народжаны ад Бога і ведае Бога. Хто не любіць, той не ведае Бога, таму што Бог ёсць любоў. Мои дарагія, вельмі простыя словы, але часам так ёсць. Часам можна спаткаць чалавека, які не любіць нікога, але ён кажа, што ён ведае Бога і верыць у яго. Цікава, але Бог ёсць любоў. І калі любоў ёсць у чалавеку, то, напэўна, яна мае сваё якоесьці вымярэнне. Немагчыма, каб яе не было бачна. Євангеліе, якое падрыхтавана касцёлам на гэты дзень, то мы таксама бачым менавіта пра прыклад той любові, якую дае Езус Христос, менавіта пра прыклад той чыннай любові. Ну, зноў ж такі, бачыце, слова «любоў» у сучасным свеце, оно вельмі папулярнае, але вельмі рэдка у значэнне гэтага слова укладаецца менавіта хрысціянскі сэнс. Мы вельмі часта чуем пра любоў, але гэта штосьці заўсёды, але толькі не тое, што мае на ўвазе Бог. Езус Христос паказвае адно з праяўленняў практычнай любові. Не быць абыякавым да чалавека, які знаходзіцца ў патрэбе. Зарадзіць яго фундаментальным патрэбам. Даць есці галоднаму. Можна, напэўна, думку гэтую крыху павялічыць, праўда? Прынесці якія яшчэ прыклады фундаментальныя патрэбаў нашага жыцця. Бог гэта не пакінуць чалавека, які знаходзіцца ў патрэбе, дапамагчы яму. Заўважце, сённяшні свет на гэта вельмі рэдка рэагуе, бо мы якосьці замыкаемся ў сабе, канцэнтруемся на сваіх патрэбах. Сёння вельмі часта можна заўважыць такую карціну, калі на вуліцы ляжыць чалавек, а побач ідуць людзі. Ну, бо ўсе сабе, ну, ён п'яны. А нават калі п'яны, правда? Ён чалавек. І якосьці гэта так выглядае. Нас не разіць патрэба другога чалавека.
Нас не разіць адкінутасць другога чалавека. Заўважце, нават у якіхсьці такіх можа, больш складаных сацыяльных структурах, як я часам кажу, сужанства. Мы сёння кажам, што вельмі вялікі працэнт разводаў сужанства распадаюцца. Больш таго, скажу вам, сёння вельмі моцна зніжыўся працэнт тых людзей, якія прыходзяць па Божае благаслаўленне, бяруць шлюб, скажам так. Чаму? Зноў ж такі, таму што ёсць канцэнтрацыя на сабе любімым. Чаму распадаюцца сужанствы? Таму што няма ўзаемнай любові. Няма бачання другога чалавека. Няма разумення, няма настаўленасці на другога чалавека, на яго патрэбы. Ніхто не хоча слухаць адзін аднаго. А Езус Христус кажа, вось гэта любоў. Вось гэта самае простае праяўленне любові. Убачыць гэтага чалавека, убачыць яго фундаментальную патрэбу. Мае дарагія, найчасцей не патрабуе невядома чаго. Ён не патрабуе ад нас але простых рэчаў. На жаль, і на гэта не заўсёды ў сучасным свеце не будзем казаць, што свет не знаходзіць часу, таму што мы ствараем гэты свет. І гэта датычыцца таксама ў поўнай меры і нас, правда. Мы забеганыя, столькі абавязкаў, столькі праблемаў, столькі клопатаў. І не раз побач чалавек, якому нешта неабходна, і мы праходзім міма. Бо ў нас толькі 5 хлябоў, 2 рыбкі. На ўсіх не хопіць. А гэта яшчэ адна думка, якая выцякае з сённяшняй літургіі слова. Калі Езус Христус кажа вучням: «Пайдзіце і купіце, дайце ім есць». Яны кажуць: 200 дынараў, а там 5000 толькі саміх мужчын. Што нам з гэтым рабіць? І Бог паказвае, што менавіта давяраючы Богу мы патрафім зарадзіць. Мы патрафім з 5 хлябоў накарміць 5000. Як бы гэта дзіўна не гучала. Калі мы давяраем Богу, то ў адпаведны момант знаходзяцца і сродкі, і людзі. Але гэта ўсё пачынаецца менавіта з таго, калі я пачынаю давяраць. Таму, мае дарагія, яшчэ раз нас літургія заахвочвае менавіта да задумы, вось гэтай божанараджанёвай задумы каля хрыстовых яслей, менавіта пра тую любоў, якую Бог прыносіць у свет. Яшчэ раз заахвочвае нас падумаць, што Бог ёсць любоў. Бог заахвочвае нас жыць у любові. Любіць Бога – гэта любіць другога чалавека. Няма іншай любові. Няма якогасьці імглістага пачуцця. Ёсць толькі практычнае выражэнне таго, што Бог называе любоў. Амен. Шчыра молімся да ўсемагутнага Бога, які суцяшае нас ва ўсялякім цярпенні, каб Ён ласкавы бы ўсяго свету. Каб Ён насычаў усіх людзей. Слухай нас, Пане. Молімся за Господу, придите поклониться, придите поклониться, Господу. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру славлення і хвалу ім'я Свайго, а так само на карысть нам і всьому Костьолу Святому. Милосердный Боже, ласкаво прими дары свайго люду, і ученика по найсвятейшем сакраменте мы отрымали ласки, яких сыновним довером прагнем праз Христа, Пана нашага. Амен. Пан з вами. І з Пана. Подякуємо Пану Богу нашому.
Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Всемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. У ім сёння заясніў таямнічы абмен, які прынёс нам збаўленне. Калі Твоє Слово прыняло нашу недасканалую натуру, смяротны чалавек быў узнесены да вечнай славы, і ўжо на зямлі мы сталі спадкаемцамі неба. Таму неба і зямля захапленнем спяваюць Табе новую песню. І мы з усімі разам з імі усклікаем. Твоей, Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój, rozsiany po всім świecie. Udoskonali Jego u любові razem z papą naszym Leonem, biskupem naszym Władimиром i усім duchowieństwem. Pamiętaj tak samo про bratów i siostер naszych, jakie pasnuli u nadziei na woskrzeszenie. І про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з гэтага свету. І дазволі їм убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над нами усіми, каб ми заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, со святими апостолами и усими святыми, якие спрад веку подобалися Тебе, каб и мы хвалили и прославляли Тебе праз Сына Твоего Иисуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа, Ойча Усемагутны,
у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Сын Божий стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць дзецьмі Божымі, таму поўныя ўдзячнасці асмельваемся казаць. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое валадарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христа, Ты сказаў апосталам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоей волі дарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амин. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце ближняму знак супакою. Спокойно, мужчина. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру яго. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Ночка тихая, зарыста цуд часина, народила дева чиста Бога Сына. Nie daj nam czystym sercem По загаду Бога Духа Просвещение лекарством на życie wieczne. всему свету на потеху, на избавление. По загаду Бога Духа прозъявление, всему свету на потеху, на избавление. Народила Дева Мати у бядоте, у повецы, у недостатку, у хлопоте. И над этим Божа Мати бедовала, и колышучи дитятка так спевала. Спи, мой миленький сыночек, збавца свету. Выбачай, мой голубочек, бедность эту. Няма чим тебе, не Боже,
Божа прикриваті, Твоє рученьки пригожа сповіваті. Молимся. Боже, Ты наведваешь нас у найсвятейшем сакраменте. Праз Яго дзеянне напоўні нашае сэрца любоўю і ўчыні нас годнымі гэтага вялікага дару. Праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите у спокоя Христа. Дякуєм Пану Богу. Руку подыми, дитятка, благослови Ты край наш милый, наши справы и порадки умацуй своёю силой. Підтримай народ тривалий, усі вёски з городами, Творцы слова телом стало и жило поміж людьми. Підтримай народ тривалий, усі вёски з городами, Творцы слова телом стало и жило поміж людьми. Ангел Панський звестовал Панне Марии, и зачала от Духа Святого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословенный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Вось я, слуга Панская, няхай мне станется поводле Твоего слова. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословенный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. А Слово сталося телом и поселилося меж нами. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословенный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Вечный отпочинок дай им, Пане, а світло вечное нехай им светить. Вечный отпочинок дай им, Пане, а світло вечное нехай им светить. Вечный отпочинок дай им, Пане, світло вечное нехай им светить. Амен. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен.
Няхай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Христа. Няхай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Христа. Няхай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Христа, цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Амен. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, будь нам абаронаю супраць спакусаў і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амен. У імя Отця і Сина і Духа Святого. Амен.